хто ведае, можа сапраўды беларусы і украінцы паляцяць яшчэ на Марс, і мы гэтага дачакаемся. Ми готові полетіти куди завгодно, аби там не було Росії. Як стары анекдот про тое, што ці чуў Мікола, што маскалі ў космос паляцелі, а ён адказвае, што ўсе? Як тобі таке, Ілон Маск? Вітаємо вас, це «Безвіз», програму, які ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітавці. І Тетяна Іванська, господарство, дякую, што вы з намі, і мы ўсе застаемся разам. Беларуская зямля, украінская зямля і планета зямля, на якой мы разам жывем, так, і з'яўляемся суседзямі. Але часам трэба ўзнесціся трошкі вышэй, каб пабачыць таксама, што мы сябе уяўляем, што мы маем, якія нашы далейшыя перспектывы. Акурат сёння, господарства, мы будзем гаварыць пра... Ну, трошки одарвемося від землі, так? Будемо говорити про космос. Про космос, так. І не дарма сьогодні Віта, бачите, в такій футболці з місяцем. Це не тому, що десь поруч вовкулаки, а тому, що будемо говорити сьогодні про зірки, про те, які зірки над нами сядуть, про те, як ми підкорювали ці зірки, та цей космос. Тому що ми пам'ятаємо, напевно, ну це ми діти Радянського Союзу, ми пам'ятаємо лише одного. Я вже ні. А, ти вже ні, так, тобі пощастило, бачиш? А я ще так, я пам'ятаю ось ці всі розповіді про Гагаріна, про те, що нібито, знаєш, от Гагарін, а коли ти більше починаєш дізнаватися, насправді було окрім нього дуже багато космонавтів. А потім і науковців. І потім, коли ти ще дізнаєшся, наприклад, коли я дізналася, я була ще достатньо малою дівчинкою, що дізналася, що до усіх цих подорожей причетні так чи інакше українці. А потім ми стали дізнаватися ще більше. Власне, про це сьогодні також будемо говорити, про те, як наші держави підкорювали космос. Дзяржавы, але таксама і народы, бо быў час, калі мы былі пад акупацыяй, так не мелі ўласнай дзяржаўнасці, але нашыя навукоўцы, таксама нашыя касманаўты ўдзельнічалі ў скарэнні космосу. Вось Тацяна згадала пра ваўкулакаў, я трошкі пасмеяўся, таму што мы ведаем, што сярод нашых продкаў, яшчэ можа і ў дахрысціянскі час, там воўк это быў такі пэўны тотэм, і ваўкулакі ўвогуле вельмі папулярныя ў нашай культуры. Так што бачыце, вось гэта імкненне да неба, імкненне да месяца, да зорак, яно даўно ў нас ёсць. Ну, слухай, головний вовкулака зараз узурпував владу. О, ці я не ведаю, яго так можна велічаць. Для кагосьці можна негатыўна персанаж. Можемо образити вовкулак, ні? Так, ваўкулак вельмі бывае добры, калі ён не есть людзей, так, таму я б так не разганяўся сапраўды. Калі ж кажам господарства пра космос, бачыце, у нас вось ад часоў Усіслава Чарадзея, напэўна, ёсць гэта імкненне да неба, да вышыні. Давайте паглядзім пра касмічную тэму ў Беларусі, як яе развівалі і да чаго мы прыйшлі. Космас вабіць беларусаў. Яшчэ ў 17 стагоддзі інжынер з Вялікага княства Літоўскага, наш зямляк Казімір Семяновіч, вынайшоў шматступенчатую ракету, на 300 гадоў апярэдзіўшы сусветную касмічную навуку. Першы амерыканскі спадарожнік Explorer-1 і савецкі спутнік сталіся ўцелаўленнем ідэяў ліцвіна Казіміра Семяновіча. Яшчэ адзін вялікі беларускі навуковец, звязаны з космасам, Барыс Кіт, фізік, хімік і матэматык, больш за 20 гадоў свайго жыцця аддаў касмічнай праграме ЗША. Барыс Кіт адзін з тых, хто адправіў першага чалавека на месяц. Наш навуковец даследаваў вадарод як касмічнае паліва. Менавіта на вадародзе Апалоны паляцелі ў космас. 25 сакавіка в гімназіі. Бачыце, якое цудоўнае. Пагоня вісіць тут. Апроч навукі, Барыс Кіт актыўна займаўся беларускай нацыянальнай справай. У міжваенны час выкладаў у беларускай гімназіі ў Вільні, быў арыштаваны польскімі ўладамі, а пазней падчас Другой сусветнай вайны арганізоўваў беларускую адукацыю ў Наваградку, Маладэчне і Паставах. Арыштаваны гестапа, ад расстрэлу яго выратавалі вучні. Большая частка маіх вучняў былі высланы в Сібір толькі за то, што вучыліся. Каб не трапіць у гулаг, Барыс Кіт эміграваў спачатку ў Нямецчыну, а потым у Злучаныя Штаты. Пражыў 107 гадоў. У Слуцку нарадзіўся інжынер Шалом Косберг, адзін з галоўных навукоўцаў, якія адправілі ў космас першага чалавека. Многія маюць спакусу знайсці беларускія карані нават у Юрыя Гагарына. Усё ж нарадзіўся ў Смаленскай вобласці. Але гэта спекуляцыі. А вось першая жанчына ў космасе, Валянціна
Валентина Серашкова сапраўды мае беларускае паходжанне. Упэўнена ж, беларусы могуць пахваліцца прынамсі 3 касманаўтамі. Гэта Пётр Клімук, Олег Навіцкі і Владзімір Кавалёнак. Апошні ў 1991 годзе пасля аднаўлення незалежнасці Беларусі ганарова ўносіў бел-чырвона-белы сцяг у будынак Вярхоўнага Савету. Сёння Беларусь мае 3 уласныя спадарожнікі ў космосе: БКА, Белы Інтэрсат-1 і БСУ-САТ-1. Апошні гэта куб для даследавання зямлі, сабраны Белдзяржуніверсітэтам і запушчаны з кітайскага касмадрому. Віта, знаєш, ну, скажу відверто, я не знала ось цих всіх фактів. Після такого, знаєш, хочеться запитати, як тобі таке, Ілон Маск, коли ракету вигадали ще за 300 років до того, як вони з'явилися. Але от що є спільного насправді, це те, що і ваші науковці, і наші відсиділи в таборах, тікали від радянської влади, та? Хоча, здається, вони для неї щось виготовляли, вони для неї працювали, і все рівно радянська влада їх переслідувала і загрожувала їхньому життю. Ну, вось бачиш, у яких нездарових умовах увогуле працавалі таленавітыя людзі на нашай зямлі, так, якія паходзілі з нашай зямлі, і колькі трэба было цяжкасцяў пераадольваць. Не толькі трэба было вучыцца, трэба яшчэ вось асцярожна пазбягаць нейкіх арыштаў, праходзіць праз розныя арышты, так, вось як, напрыклад, Барыс Кіт, пра якога згадваў я ў сюжэце, ён быў арыштованы і польскімі ўладамі, потым гестапа было арыштаваны, яго ледзь не расстралялі. А потым увогуле прыйшлі саветы, яго вучняў ужо пачалі ссылаць у Сібір, і ён вымушаны быў таксама, так, вымушаны быў пакінуць сваю родную зямлю, але вось прычыніўся і за акіянам у Злучаных Штатах добра папрацаваў для касмічнай праграмы. І довше прожив, так, точно довше, ніж би прожив в Радянському Союзі. Дакладна так. Я вось яшчэ згадаў, вось там у сюжэце быў навуковец са Слуцка, Шалом альбо Сямён Косберг, ён працаваў акурат з Каралёвым, які з Жытоміра, так, з Украіны, так што бачыш, зноў бязвісна ў той час праз навуку. Калі ж кажам пра вогуле тэму космосу беларускага, хацеў бы да нашага эфіру далучыць папулярызатара навукі, навукоўца, хіміка, спадар Сергей Бесараб з намі на сувязі. Спадар Сергей, вітаю вас. Спадарня Тетяна, вітаю таксама вас. Тут, акрамя таго, што вы вельмі добра ведаеце навуку, займаецеся ёй і прафесійна, і таксама стараецеся папулярызаваць для грамадскасці, важны момант, што вы паходзіце з Наваградка. А Барыс Кіт таксама ў Наваградку працаваў, яго продкі з Наваградчыны, гэта ягоная зямля. Ну і, напэўна, вы нам больш можаце распавесці пра гэтага чалавека, чаму ягоны ўнёсак у навуку, у касмічную галіну такі важны? Ну, Барыс Кіт – это агулам для кожнага навагрудчаніна, напэўна, такі ж сімвал, як і Навагрудскі замак. Яны праходзяць чырвонай стужкай, вось я праз усё жыццё. І я, дарэчы, гэта бачу не толькі на сваём прыкладзе, але на прыкладзе шматлікіх сваіх сяброў, навагрудчан. Ну, для іх гэта Барыс Кіт это просто сімвал. І, дарэчы, сам Барыс Кіт таксама лічыў найбольш ганаровым падарункам для сябе. Гэта тое, што яго зрабілі ганаровым жыхаром горада Навагрудка. Ён лічыў гэта галоўным менавіта для сябе. Вось. Ну і тут самае цікавае, што ўсе свае архівы, усе свае дадзеныя, усе свае запісы Барыс Кіт перадаў менавіта ў Навагрудскі музей. Я вось памятаю яшчэ ў дзяцінстве, калі ў нас узнагароджвалі найбольш дасведчаных у навуцы, у адукацыі школьнікаў, нам вручалі, такая вельмі прыгожая, дарэчы, традыцыя, нам вручалі мантыю Барыса Кіта. І інтэлектуалы вось гэтыя навагрудскія, яны павінны былі менавіта, яны маглі насіць эту мантыю Барыса Кіта. Вось для мяне гэта быў у той час найвялікшы гонар, які, магчыма, стымуляваў мяне займацца менавіта навукай. Вось, таму, як бы, ну, сам Барыс Кіт гэта сімвал такі, в прынцыпе, эталонны сімвал для заходняга беларуса, таму што ён пранёс праз усё сваё жыццё беларускасць. Ён пранёс не толькі навуку, вось гэту прагу да ведаў, але і сваю беларускасць праз усё жыццё, доўгае жыццё вельмі. Таму, безумоўна, ён для нас усіх сімвал, прыклад, на якога мы все раўняемся, все навагрудчане. І мне вельмі прыкра зараз, што памяць Барыса Кіта, вось менавіта ў Навагрудку, яна як бы гэтай злачыннай сучаснай уладай нашай знішчаецца мэтанакіравана. Бо шмат з якімі сваімі сябрамі, як бы, з Навагрудка мы ўвесь час як бы спрабавалі
папулярызаваць дадаткова гісторыю пра Барыса Кіта, пра яго як бы справы. Нават вось у свой час была такая петыцыя, дзе мы спрабавалі змяніць назву савецкай вуліцы вось гэтай у Навагрудку на вуліцу Барыса Кіта. Звярталіся як бы у выканаўчы камітэт, але, канешне, нам адмовілі, і так дэманстратыўна адмовілі. Зараз школа, першая гімназія, дзе вучыўся як бы Барыс Кіт, яна як бы насіла яго імя. Таксама ўжо яна яго імя не носіць, прыбралі гэта ўсё, то бок знішчаецца мэтанакіравана нават памяць пра гэтага выбітнага беларускага навукоўца, я лічу. Вось, таму як бы такая справа. Сергей, калі кажам менавіта пра Барыса Кіта не толькі як нацыянальнага дзеяча, як сімваля, але як і навуковага чалавека навукі. Вось скажыце, калі ласка, чаму ягоны вось гэты ўнёсак, вяртаюся да такога першага пытання, быў важны, так? Чаму мы вось так моцна ганарымся гэтай асобай, калі кажам пра развіццё касмічнай галіны? Барыс Кіт агулам гэта, так бы казаць, энцыклапедыст. Это прыклад навукоўца-палімата, накшталт Леонардо да Вінчы ці Фрэнсіса Бэкана. Гэта чалавек, які быў дасведчаны ў шматлікіх галінах. Канешне, асноўная яго прафесійны накірунак – гэта матэматыка, і сам нават ён казаў, што калі б я не займаўся матэматыкай, а, напрыклад, быў гісторыкам, а ён таксама любіў вельмі гісторыю, то я бы мыў посуд у Нью-Йорку, а не працаваў з ракетамі. Таму як бы асноўны яго ўнёсак, безумоўна, гэта матэматычны. Як бы з-за сваёй матэматычнай дасведчанасці ён папаў у аэракосмас, ён як бы займаўся сувяззю, дарэчы, мала хто пра гэта ведае, але менавіта акрамя паліва, менавіта на Барыса Кіта усклалі пытанні усталявання сувязі з тымі апаратамі, якія былі вакол месяца, амерыканскімі, як бы менавіта дзякуючы Барыса Кіту мы ўбачылі вось гэты першы крок амерыканскіх астранаўтаў на месяцы. І вядомае вось гэта высловие Армстронга пра то, што гэта маленькі крок для чалавека, вялізны для чалавецтва. Да гэтага прыклаў руку таксама Барыс Кіт. І найбольш вядома гэта, канешне, яго праца па ракетным палівам, пра выкарыстанне вадарода, і гэта вось яго падручнік па ракетным палівам. Таму як бы часта я называю, напрыклад, яго хімікам. І у біяграфічных нейкіх выданнях яго кажуць, што ён фізік, матэматык, хімік. Ён, безумоўна, па адукацыі быў матэматыкам, але з-за сваёй энцыклапедычнасці займаўся шматлікімі галінамі, і мне вось як хіміку прыемна лічыць, што Барыс Кіт быў хімік. Але ён гэта і фізік, і, умоўна кажучы, і электроншчык, і матэматык, і статыстык нават, і кібернетык, таму што ён працаваў, напрыклад, над тым, каб гэта ўжо больш сталым такім узросце, ён працаваў над алгарытмамі, якія дапамагалі матэматычна абаснову, абгрунтоўваў алгарытмы, якія дапамагалі больш эфектыўна праводзіць працу, то бок яшчэ і матэматычныя асновы для тайм-менеджменту ён закладваў. То бок, прасцей сказаць, чым Барыс Кіт не займаўся, чым Барыс Кіт займаўся. Пане Сергію, а якраз про те, чим займалися от люди, які причетні до космосу в Білорусі. Якщо ми беремо, наприклад, Україну, то у нас і розробники ракет, та розробники, так, напевно, науковці, і так само космонавти. От в Білорусі кого більше, космонавтів чи розробників? Беларусь, як я кажу, беларусы гэта найлепшыя ў свеце прыборабудаўнікі. Таму, безумоўна, у нас, канешне, больш тых, хто займаўся разробкай. У нас няма такой установы, як Днепрамаш ваш, неверагодны проста, як бы, да? Але у нас больш людзі займаюцца менавіта электронікай, нейкімі такімі прыладамі электроннымі. Касманаўтаў, колькі беларусаў касманаўтаў? Гэта толькі два, Клімук і Кавалёнак. Яшчэ Навіцкага залічваюць, так, ось ён мае іншае грамадзянства. Я разумею, што яго залічваюць, але ён там герой Расіі, ён як бы мае грамадзянства Расіі, ён гэта сама як і Церашкоў залічваюць да беларускіх касманаўтаў, прабачце, які гэта
белорусских космонавтов. Мгм. Климук и Коваленок, а все остальные, яны ці радзіліся там, ці бацькі былі, ну гэта не сур'ёзна на самой справе. Гэта як і Азаренко лічыць беларускай тенісісткай, Ну, калі але яна лічыць. грамадзянства мае амерыканскае. Ну, мне шчыра кажучы, аж трохі неяк не па сабе, калі кажуць беларуска. А што і беларускага засталося? Вось, таму як бы у нас асноўным гэта распрацоўшчыкі. Безумоўна, шыкоўныя распрацоўшчыкі і не толькі электроніка, але, напрыклад, і хімія. Таму што я заўсёды люблю прыводзіць прыклад свайго інстытута, дзе быў такі акадэмік Ігор Ярмоленко, вельмі адмысловы, канешне, быў спецыяліст, таксама палімат, які займаўся і электронікай, і хіміяй, і фізікай. Такіх людзей не шмат, але безумоўна ёсць. І вось ён прыклаў руку да праекта «Энергія Буран». Гэта вось вельмі вядомы расійскі, савецкі шматразовы карабель. Наш інстытут пад кіраўніцтвам Ярмоленка ён займаўся менавіта матэрыяламі, якія тэрмічныя вось такія пліткі, якія абліцоўвалі гэты карабель, каб ён не грэўся падчас уваходу ў атмасферу. Гэта абсалютны хай-тэк, там матэрыялы керамічныя, якія вытрымлівалі 1000 градусаў, вось былі пры гэтым лёгкія вельмі, унікальныя матэрыялы. Дарэчы, на той час, калі я працаваў у інстытуце, гэта тэхналогія была фактычна згублена. І людзі проста састарэлі, якія гэтым займаліся, ніхто нічога не памятаў, так як яшчэ праект быў паўвайсковы умоўна, то гэта інфармацыя канула кудысьці ў лету, і нічога не засталося. Таму беларусы гэта распрацоўшчыкі, безумоўна, і адмысловыя распрацоўшчыкі. Спадар Сергей, вось вы калі кажаце пра нашых касманаўтаў, што іх толькі двое, але неўзабаве, прынамсі з фармальнага пункту гледжання, мае з'явіцца яшчэ касманаўтка ад Беларусі, спадарня Васілеўская, гэта вось бортправадніца Белавіі кампаніі, цяпер яе хочуць адправіць на арбіту ў космас. Хоць, скажам шчыра, не бракуе крытыкі, маўляў, што вось касманаўт гэта чалавек, які там нешта таксама мае даследаваць, з нейкай мэтай ляцець у космас, а яе, вось я нават такія зласлівыя каментары чуў, не хачу нікога крыўдзіць, але што гэта, маўляў, такая нейкая касмічная турыстка, так, што яе проста адпраўляюць у космас без нейкай канкрэтнай задачы, вось як прапагандысцкі такі праект. Як бы вы маглі, як навуковец, таксама гэта пракаментаваць, калі кажам менавіта вось пра місію спадарні Васілеўскай? Разумееце, зараз жа космас залежыць вельмі цесна ад фінансавання, ад папулярызацыі, то бок патрэбныя інвестыцыі. А што в сучасным грамадстве нясе інвестыцыі? Гэта шоу. Таму, у прынцыпе, тое, што сцюардэсу адсылаюць у космас, гэта элемент шоу такі, то бок, калі з гэтай кропкі гледжання на яго глядзець, то гэтым, безумоўна, нейкі сэнс ёсць. Калі з кропкі гледжання касманаўтыкі, там патрэбен чалавек дасведчаны ў розных галінах навукі. Паглядзіце, якія амерыканскія астранаўты, касманаўты, там людзі фізікі, хімікі, матэматыкі вельмі дасведчаныя, з кандыдацкімі ступенямі, умоўна кажучы. І ў амерыканскіх фільмах нават прапагандуецца вось гэты падыход, калі чалавек, які адсылаецца ў космас, гэта вельмі непростае серадовішча. Ён павінен валодаць ведамі, сур'ёзнымі сапраўднымі ведамі. Ён павінен умець парамантаваць, калі штосьці здарылася, нейкую прыладу, зрабіць там нейкі рамонт. Адпраўляюць такую дзяўчыну, умоўна кажучы. Гэта дзівацтва, па-першае. Гэта дзівацтва, па-другое, элемент шоу. Так ж, як у Расіі здымалі нейкі фільм, там потым згубілі дадзеныя, такая вось. Пане Сергію, відверто кажучи, я зараз читаю книгу, ще одну паралельну польського письменника, польського такого публіциста і журналіста, і він описує він написав книгу про те, що їдять диктатори, так? І він спілкувався, власне, з різними кухарями, які годували диктаторів. Він спілкувався з людьми, які годували Гагаріна, які йому щось там готували. І от я, до речі, згадала, от ви кажете про те, що шоу, і там був описаний епізод,
якраз про пані Терешкову, що, мовляв, вона потрапила абсолютно випадково, вона написала нібито листа, не знаю, можливо, це легенда, що вона написала листа, дуже сподобалась тодішньому вождю, і він її відправив в космос. Можливо, це і легенда. Але ви праві абсолютно, що зараз усім потрібно шоу. Як ви вважаєте, а Лукашенко потребує цього шоу? Йому важливо бути одним із перших в космосі? Чи йому зараз головніше втриматися в своєму місті? Ведаеце, ён чалавек просты, між намі кажучы. І патрабаванні яго таксама такія простыя, навязаныя грамадствам, яго выхаваннем гэтым савецкім, фільмамі нават савецкімі. Таму у яго, глядзіце, космас, атам, простенькія такія нейкія пазнакі, дзе ён сабе можа гэту птушачку паставіць, што гэта выканана, бо у яго ў галаве з тых фільмаў засталося ўражанне, што дзяржава, сур'ёзная дзяржава, гэта дзяржава, якая мае касмічную, займаецца касмічным накірункам, якая мае акадэмію навук, хай тая акадэмія навук даўно ўжо не патрэбна і не выцягвае нічога, і нічога не робіць, атамную станцыю. Вось такое, Зрозуміло. Так, для птушачкі менавіта і стэрэатыпічнае, вельмі такое. Ён можа вельмі дасведчаны як палітык, хітры такі, але як чалавек, як з кропкі гледжання эрудыцыі, такі вельмі простенькі на самом. Спадар Сергей, Патон важны. Калі мы гаворым таксама пра касмічныя праграмы, мы ведаем, што літаральна некалькі дзяржаваў у свеце ўвогуле могуць сабе такое дазволіць. Гэта, як правіла, дзяржавы, дзе жыве вельмі шмат людзей, як Злучаныя Штаты, Кітай, Індыя, еўрапейскі звяз на цэнтральным узроўні таксама мае свой касмічны накірунак. Але калі мы гаворым, напрыклад, пра Беларусь, так, у нас шмат там гісторыі гэтай касмічнай, шмат было навукоўцаў, але, скажам шчыра, мы краіна, дзе няма нават 10 мільёнаў насельніцтва, ці нават без Лукашэнкі ўвогуле ёсць сэнс укладацца ў касмічную галіну нам, на вашу думку, ці ёсць таксама сэнс увогуле развіваць гэтую тэму ў Беларусі? Разумееце, спадар, у гэтым сэнсе, калі пытаюцца, ці мае сэнс развіваць, я заўсёды прывожу прыклад Швейцарыі, якая мае такое ж насельніцтва, як у Беларусі, больш, дарэчы, насельніцтва, чым Беларусі ўжо па апошнім дадзеным. Але намнога меншая, чым наша краіна. І яна вельмі актыўна удзельнічае ў касмічных праграмах. Там швейцарскія фірмы робяць, умоўна кажучы, важлівыя часткі для ракет еўрапейскіх, для амерыканскіх ракет. Яны робяць электроніку, яны робяць хай-тэк. Яны экспартуюць тэхналогіі, маленькая Швейцарія. Хаця касманаўт у іх толькі адзін. У іх касманаўт толькі адзін, але, напрыклад, у НАСА кіруе навуковымі распрацоўкамі менавіта швейцарац. Гэта той шлях, які можа быць, в прынцыпе, прымянімы і для Беларусі. Як я ўжо шмат разоў казаў, Беларусь, мая мара, гэта тое, каб Беларусь жыла за кошт экспарта тэхналогій і навукі менавіта. І мы можам швейцарскі шлях паўтарыць, але для гэтага патрэбна менавіта ўкладаць у навуку, бо ж Швейцарыяй камунікуюць за яе навукі, за яе універсітэтаў, за яе навукоўцаў. У Швейцарыі не камунікуюць за нейкага пафаса ці шоу касмічных. Менавіта за навукі. І Беларусь мае, да 20-го года, умоўна кажучы, я бачыў шанец на тое, каб рэалізаваць вось такі менавіта варыянт. Пасля 20-го, канешне, з такой вялізнай міграцыяй такая колькасць лепшых людзей Беларусі з'ехалі, асімілююцца ў іншых краінах, то ўжо неяк, в прынцыпе, трохі дзіўна нават пра гэта казаць. Спадар Сергей, дзякуй вялікі, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў хімік, навуковец, папулярызатар навукі Сергей Бесараб. Можна сказаць, таксама зямляк Барыса Кітая. Барыс Кіт, я трошкі згадваю, гэта, ведаеш, як кола гісторыі. Ён быў вымушаны ўцякаць ад рэпрэсіяў, ад гулагу і рэалізаваў сябе на захадзе, але ён, як бачым, захаваў таксама сваю беларускасць. І гэта, мне здаецца, такі шлях для таксама беларусаў цяпер, якія вымушаны эміграваць. Многія не могуць знайсці месца на радзіме, але калі ласка, ўсё роўна. Так, можна інтэгравацца ў мясцовае грамадства іншых краінаў, але адначасова заставацца беларусамі, гэта рабіў Барыс Кіт, працуючы для касмічнай праграмы ЗША.
Ну, у нас, от я питала у Сергія, кого більше розробників чи космонавтів в Білорусі. У нас, мені здається, і розробники, і космонавтів вистачало так само. Про те, яких успіхів досягла Україна в космосі, про наших перших космонавтів, про так само про розробників. Давайте подивимось. Україна – країна, де зародилася світова космонавтика і яка належить до числа провідних країн на ринку космічних послуг і технологій. Із поверненням незалежності вона шукала шляхи збереження та розвитку ракетно-космічного комплексу. У 1992 році створено Національне космічне агентство України. Вже протягом першого року діяльності Україна виготовила та запустила 9 ракет-носіїв та 4 космічних апарати української розробки. З 1993 року почали затверджувати державні космічні програми. До української ракетно-космічної галузі входять близько 40 великих підприємств та значна кількість підприємств-розробників і незалежних науково-дослідницьких лабораторій. Провідним центром серед них є конструкторське бюро «Південне» та виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» у Дніпрі. Там створюють та серійно виробляють ракети-носії, космічні апарати, системи керування, орієнтації і траєкторних вимірювань. Великими досягненнями українських фахівців стало створення космічних апаратів «Січ-1», «Океан-О», «Аос» та «Мікрон», ракетоносіїв «Зеніт», «Дніпро», «Циклон-3». Також саме в Україні народились і працювали видатні вчені – Ціолковський, Корольов, Янгель, Глушко, Лозино, Лозинський. А житомирянин Сергій Корольов розробив ракету, яка вивела першу людину в космос, і створив ракету «Союз», яка і досі доставляє космонавтів на МКС. Леонід Каденюк став першим космонавтом незалежної України. Він пробув 16 діб у космосі і на борту Колумбії проводив унікальні біологічні експерименти. Хто мене чує, доброго дня моїй Україні. Ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни. Таня, слухай, ну сапраўды, вось вы маеце гэтае прадпрыемства таксама ў Дняпры, так? Сергей Весарам пра яго згадваў нават таксама ў каментары. Моцна спрычыніліся да касмічнай галіны. Я не ведаю, вось, можа, яшчэ і раней, яшчэ ў школьныя гады. Украінцы як адчуваюць гонар за гэтую такую датычнасць моцную да космосу? Ну, особисто я тобі скажу, я пишаюся цим і відчуваю це кожен раз, як тільки в'їжджаю в Житомирську область, тому що там стоїть стела, це батьківщина нашого Корольова. Тому так, я пишаюся, і українці, звичайно, що цим пишаються. І пан Каденюк, коли був живий, давав дуже багато інтерв'ю, і багато де з'являвся, його скрізь запрошували. Зараз давай поговоримо більше про космос з нашим гостем. Андрій Колесник – це незалежний експерт-аналітик з питань космічної діяльності, колишній радник голови Державного космічного агентства України, ну і двічі начальник відділу в Державному космічному агентстві України. Разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Андрію, говоримо сьогодні про космос, про те, в якому стані зараз космічна галузь. І ми тут порівнювали стан, не стан, а історію Білорусі в тому числі, і історію от України. Зараз про неї будемо говорити в цій галузі. І дійшли висновку, що в Білорусі, наприклад, більше розробників, аніж космонавтів. У нас і розробники, і космонавти. Але знову ж таки, в наших реаліях зараз вже 10-й рік триває війна. От в якому стані зараз космічна галузь в Україні? Слід зазначити, що після здобуття незалежності України ракетно-космічна галузь України зазнала достатньо великих змін, оскільки за часи Радянського Союзу працювала на військово-промисловий комплекс цього Радянського Союзу, насамперед на зміцнення сил ядерного стримання. І всі розробки були направлені, в тому числі і в ракетній області, саме на ці завдання, а також на розробку супутників військового призначення. Тому після того, як Україна стала незалежною, стало питання щодо конверсії цих програм, можливості їх перенесення на цивільну сферу. І потрібно сказати, що у деяких випадках дуже непогано це відбулося. Якщо брати, наприклад, супутникову частину, то ми відійшли від супутників радіоелектронної розвідки до супутників дистанційного зондування Землі, тобто спостереження Землі з космосу для потреб народного господарства. І для цього були розроблені і запущені в космос декілька спутників серії «Січ».
які відпрацювали дуже непогано, і на базі одного з супутників навіть був зроблений експортний варіант Єгипет-САТ для Єгипту, який теж попрацював декілька років на єгипетську сторону. Що стосується ракетної програми, то тут теж конверсія зачепила напрямок, це дуже суттєво. І найбільші здобутки пішли від ракети носія «Зеніт». Оскільки «Зеніт» був фактично побочним продуктом радянської програми «Енергія Буран», який був аналогом американського шаттлу. І ця ракета «Зеніт» використовувалася як прискорювачі, бокові прискорювачі для ракети носія «Енергія». Але коли почалася незалежність, то була модифікована «Зеніт». Якщо ви пам'ятаєте, великий проєкт «Морський старт» був організований і реалізований 4 країнами – Сполученими Штатами Америки, Норвегією, Російською Федерацією, Україною, і десь приблизно 10 років він працював дуже гідно, запускаючи з акваторії Тихого океану супутники на геостаціонарну орбіту. Загалом було зроблено 36 запусків ракет носій «Зеніт» з морської платформи. І тільки наразі, через 30 років фактично, таку ж технологію почали використовувати Китайська Народна Республіка для запусків своїх ракет-носіїв з морської платформи. Але знову ж ракет-носій «Зеніт» був більш потужною ракетою, він виводив ракети супутники на геостаціонарну орбіту. І завдяки тому, що ще 30-40 років тому фахівці КБ Південного і Південмашу змогли розробити автоматизовану систему підготовки ракети до запуску. Саме завдяки цьому і реалізувався проєкт «Морський старт», коли дистанційно могло відбуватися підготовка та запуск цієї ракети носія. Інший конверсійний проєкт стосувався ракети РС-20, це шахтний варіант одної з ракетників стратегічного призначення. Її конверсували у ракету «Дніпро», і вона теж здійснила декілька десятків запусків супутників на орбіту. Крім того, дуже багато програм стосувалося космічних станцій, і тут саме приладобудування України теж було майже на першому місці. Наприклад, для станції «Мір», перед цим «Салют», а зараз МКС, 1,5 десятки готового обладнання працює на цій станції. І слід згадати і про 1,5 сотні комплектів системи зближення та стиковки космічних апаратів зі станції, це теж українське виробництво. Також слід згадати, що «Союзи», ракети носії «Союзи», вони використовують систему управління, яку виробляла теж в Україні. Хоча зараз вже вони перейшли на цифрову версію цієї ракети і вже свої стали обладнання заставляти, але все одно протягом майже 2 десятиліть використовувалося саме українське обладнання. Тобто, треба сказати, що українці не тільки залишили колись свій слід у космосі, але й продовжують це робити. І, наприклад, основна конструкція першої ступені американської ракети-носії «Антарес» використовувалося десь 1,5 десятки разів саме завдяки розробкам українців і виробництва цієї конструкції. Також, наприклад, на європейській ракеті носії «Вега» використовується на 4-й ступені український двигун і досі, а також були спроби використовувати українські комплектуючі на новій версії ракети носії «Вега-С». І слід зазначити, що через 10 років цієї війни, яка накрила Україну, вона дійсно позбавила багато можливостей продовжувати ці програми. Але ми намагаємось на сьогоднішній день переосмислити, яким чином далі розвиватися, яким чином зробити так, щоб наші виробництва були відроджені, розсереджені по території України і продовжили свій шлях у сфері ракетно-космічної. Спадар Андрэй, вось калі кажам не толькі пра навукоўцаў, але, напрыклад, і пра касманаўтаў, я памятаю, вось дакладна, на жаль, не магу згадаць прозвішча, але, падаецца, была вось такая супольная місія, што быў украінскі касманаўт
разам з амерыканцамі у космосе. Скажыце, калі ласка, вось калі кажам пра гэту паўнамаштабную вайну, раней пра агрэсію 14-го года, ці вось за гэтыя гады ўдалося неяк таксама украінскай касмічнай галіне, ну, скажам так, больш навязаць стасункаў з захадам яшчэ мацней, таму што вядома, што пасля распаду Савецкага Саюза так ці інакш па інерцыі ўсё роўна была звязка, напрыклад, і з Байканурам у Казахстане, і з нейкімі расійскімі цэнтрамі. Вось як цяпер адбываецца гэта, ці ёсць, можа, больш сувязяў з заходнімі краінамі? Так, звичайно, ми намагаємось розвивати західний вектор. І, наприклад, на початку 90-х років дуже багато у нас було контрактів, наприклад, з французькою космічною агенцією щодо спільних проєктів. На той момент розглядалися можливості запуску українських ракет-носіїв з Південної Америки, з космодрому Куру, який знаходиться у французькій Гвіані. І також багато у нас є підписаних документів, більше 30 з іншими країнами щодо спільного розвитку космічної сфери. Що стосується практичних елементів, крім згаданого польоту українського астронавта на шатлі у 97-му році, ми також продовжуємо співпрацювати не тільки у техніці, але й у космічній науці. Дуже багато наших українських науковців працюють на астрофізичних обсерваторіях різних країн світу, виконують спільні програми. Україна залучена багато до програм Європейського Союзу. Наприклад, у нас є дзеркальний центр даних європейської програми «Копернікус». Це програма, яка спостерігає Землю з космоса. Також ми розвиваємо свої стосунки і розробляємо власні застосунки до навігаційних систем Європейського Союзу, системи Галілео. І саме завдяки цьому наша система позиціонування достатньо на сьогоднішній день точна для використання у різних сферах народного господарства. Тобто Європейський Союз на сьогоднішній день стає у нас найбільшим партнером у сфері космосу. Ми намагаємось працювати і в наукових програмах типу «Горизонт Європа». І також намагаємось і далі углубляти наші стосунки саме в тих програмах Європейського Союзу, які на сьогоднішній день розповсюджуються на країн-членів Європейського Союзу, як я сказав, Копернікус, Галілео. Також нові програми Європейського Союзу для нас також цікаві. Ми на сьогоднішній день демонструємо свою зацікавленість у цих розробках. І поки що ми знаходимося на стані перемовин, але думаю, що і інші програми Європейського Союзу також знайдуть своє відображення для застосування на території України. Пане Андрію, я так розумію, що європейці самі б не проти і хотіли б співпрацювати, та і Захід в цілому, і десь, напевно, наші американські партнери хотіли співпрацювати з Україною, тому що, справді, ми багато до чого наші розробники доклали руку. А якщо ми говоримо про космонавтів, от у нас був Леонід Каденюк, то як зараз справи з підготовкою космонавтів? Чи готуємося ми когось відправити до космосу? Чи ми щось про це говоримо, чи це не на часі? Що стосується космонавтів, астронавтів, то, як правило, у міжнародному співтоваристві існує негласне правило щодо того, що тоді можуть полетіти космонавти, астронавти від якоїсь країни, якщо на тих об'єктах, куди вони летять, наприклад, на Міжнародну космічну станцію, застосовується обладнання цих країн. І оскільки у нас зараз така ситуація, що 10 років ми в стадії війни, то нам не до цього, щоб розробляти нове обладнання. Хоча у нас був час, наприклад, зробити свій модуль для навколо місячної станції Гейтвей, яка будується під егідою НАСА та Європейської космічної агенції, де залучена також Японська аерокосмічна агенція, Канадська космічна агенція. І там Росія відмовилась від побудови, наприклад, шлюзового модулю, і Україна могла б це зробити. Але знову і через стадію війни, через те, що
що багато ресурсів у нас іде на оборону, ми пропустили цей момент. Хоча могли би спробувати взяти участь у конкурсі на те, щоб саме Україна розробляла цей модуль. І якщо б ми розробляли б цей модуль, у нас був би тоді шанс направити свого астронавта саме на місячні місії в рамках експедиції, які готує НАСА. І в такому разі ми були б серед тих країн, які дійсно брали би участь активно у розбудові дослідження місяця. До речі, Україна підписала домовленості Артеміди, одна із перших 10 країн, і ми хотіли це робити, але знову, оскільки нам кошти потрібні більше зараз на відбиття агресії, то на сьогоднішній день цей напрямок не відключається у тому, що буде розроблятися в майбутньому, але, на жаль, на сьогоднішній день ці роботи призупинені. Пане Андрію, дякую вам. Віримо, що все ж таки ми далі будемо підкорювати космос, підкорювати зорі, і вірю, що коли почнеться ще чергова місія на місяць, ми там точно будемо. Андрій Колесник був разом із нами на зв'язку. Дякую дуже, пане Андрію, за те, що долучилися. Це справді було, знаєш, пан Андрій стільки розповів, що я стільки не знала. Ну, це правильна експертиза, як то кажуть, але наконт місяця, мені здається, що вже місяця може не так тяжко здивити чоловічество. Ось Марс, хто ведає, може, справді білоруси і українці полетять ще на Марс, і ми гэтага дочекаємося. Ми готові полетіти куди завгодно, аби там не було Росії. Так, гэта як стары анекдот про тое, што ці чуў Мікола, што маскалі ў космос паляцелі, а ён адказвае, што ўсе, так? Гэта вядома пра палёт Юрыя Гагарына. Між тым гаспадарства. Вось я паслухаў і спадара Сергея, і спадара Андрыя, і ў мяне такія ўражанні, што сапраўды вось колькі таленавітых людзей, колькі тэхналогіяў, колькі ну проста рэальна цікавых штук робіцца і рабілася на нашай зямлі, ва ўкраіне таксама. І як гэта, ну, на жаль, вось часта марнуецца, таму што калі мы кажам пра Беларусь, гэта рэпрэсіі, калі кажам пра Украіну, то таксама вядома, што высілкі нацыі скіраваны на тое, каб проста цяпер перамагчы і выжыць, так? Вось. І я спадзяюся таксама, што мы, Тацяна, нарэшце дойдзем да таго часу, калі высілкі нашых нацыяў будуць сапраўды, скажем так, цаніцца ва ўсім свеце, па-першае, а па-другое, сапраўды, што мы зможам ствараць, а не толькі вось увесь час толькі думаць аб сваім выжыванні і аб тым, як перамагчы навалу, якая ідзе з усходу. Як то кажуць, гэй да сонца, гэй да зоры, і мне здаецца, што народ, які нарадзіў Казіміра Семяновіча, які нарадзіў Барыса Кіта, ён павінен перамагчы, таксама павінен адрадзіцца. Слава Україні! Живе Білорусь!